Яшчэ адзін крок да замацавання расійскага кантролю над Беларуссю. Путін унёс у Дзяржаўную думу законапраект ратыфікацыі дамовы пра гарантыі бяспекі для Беларусі. У дакуменце згадваюць магчымасць выкарыстання расійскай ядравай зброі, размешчанай на тэрыторыі нашай краіны. Нібыта для абароны Беларусі, прытым нават у выпадку атакі няядравым арсеналам. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами Віталд Сіўчык, запрашаю на аб'ектыў. Бот беларускага гаюна узламаны. Людзі, якія дасылалі паведамленні праекту пад пагрозаю. Там было несколько факторов, которые привели к тому, что данные стали доступны злоумышленникам. Змагаліся з беларускаю лацінкай, цяпер змагаюцца з англійскай мовай. Чыноўнікі настойліва рэкамендуюць прыбраць надпісы, не зважаючы на кошт зменаў. Некаторыя месцы, музеі і гэтак далей, як яны можуць не карыстацца замежнымі мовамі. Пашкоджанні вонкавымі аб'ектамі. Гаворка пра расійскую ракету. У Казахстане опубликовали официальные вынікі расследования катастрофы азербайджанского самолета. Нет, конечно же, ничего такого, что было бы совершенно неожиданно по сравнению с версиями, которые выдвигали эксперты. Так званыя сілавікі атрымалі доступ да чат-боту тэлеграм-каналу «Беларускі гаюн». У іхныя рукі маглі трапіць звесткі пра беларусаў, якія дасылалі інфармацыю праекту. Што магло выцячы і што рабіць, калі вам пагражае небяспека, высвятляла Ірына Дарафійчук. Тыя, хто дасылаў у чат-бот беларускага гаюна інфармацыю, у небяспецы. Пра гэта паведаміў блогер Антон Матолька ў тэлеграм-канале «Беларускі гаюн». У выніку несанкцыянаванага ўваходу сёння раніцаю быў атрыманы доступ да чату з ботам гаюна, куды збіралася інфармацыя ад людзей. Мы не ведаем, які аб'ём звестак мог быць выгружаны за той час, пакуль старонні аккаунт меў доступ. Я хачу адразу сказаць, што ў гэтай сітуацыі спрацавала чалавечая памылка, і гэта памылка была маёй. «Беларускі гаюн» – незалежны маніторынгавы праект, у які беларусы перадавалі інфармацыю пра перамяшчэнне расійскай і беларускай вайсковай тэхнікі, авіяпералёты, чыгуначныя перавозкі. Таксама «Беларускі гаюн» адсочвае залёты дронаў на нашу тэрыторыю. Да якой менавіта інфармацыі з закрытага чату паспелі атрымаць доступ сілавікі, невядома. Найгоршы варыянт, калі звароты ад людзей захоўваліся разам са звесткамі пра аўтараў, кажа эксперт у галіне лічбавай бяспекі Мікалай Кванталіяні. Потенциально все, кто предоставлял информацию со своего телеграмма, и не удалял этот телеграм, и не использовали отдельно созданный телеграм, чтобы предоставить информацию и удалить телеграм, они находятся в группе риска. Самый позитивный сценарий, что это просто контент, который предоставлялся. Праблема ў тым, што ў чаце не выдалялася гісторыя ліставання, паведаміў Антон Матолька. Гэта азначае, што новым удзельнікам не было забаронена яе бачыць. Стваральнікі каналу сцвярджаюць, што крытычныя ўразлівасці ўжо выправілі, але аккаунт у тэлеграме, з якога дасылалі паведамленне, раяць знішчыць, каб выдаліўся унікальны нумар ID. Праз яго магчыма вызначыць асобу. А як можна дапільнаваць сваю бяспеку ў будучых ліставаннях? В настройках Телеграма есть возможность автоматически удалять сообщения, и, по сути, это базовая рекомендация для белорусов в Беларуси. Если вы ведете любую чувствительную переписку, вам нужно, чтобы она автоматически удалялась, чтобы просто не было ее следов. Для паведамленняў у чат-боты, якія ў любы момант рэжым можа прызнаць экстрэмісцкімі, адмыслоўцы раяць ствараць новы аккаунт у тэлеграме і знішчаць яго пасля дасланага паведамлення. Або папрасіць даслаць патрэбныя звесткі сяброў за межамі Беларусі. Тых жа, хто цяпер пачуваецца ў небяспецы праз выцек чат-боту беларускага гаюна, заклікаюць звяртацца ў байсол. Калі вы ведаеце дакладна, што пісалі і разумееце, што знаходзіцеся ў небяспецы і пад пагрозай, звяртацца на нашу гарачую лінію собачка help падкрэсліванне байсол у тэлеграме, і там наши аператоры падкажуць, што можна зрабіць у гэтай сітуацыі, як можна атрымаць кансультацыю, ну і пры патрэбе эвакуацыю. Таксама байсол паведамляе пра ўзмоцненыя правяранні на мяжы не толькі пры заездзе ў краіну, як гэта было раней, але і пры выездзе. Ці звязана гэта з выцекам з беларускага гаюна, невядома. Ірына Дарафійчук, Белсат. Другі сёлета абмен палоннымі адбыўся паміж Расіяй і Украінай. Бакі перадалі адзін аднаму праз Беларусь па 150 чалавек. Як паведаміў офіс прэзідэнта Украіны Владзіміра Зяленскага, сярод вызваленых украінцаў шарагоўцы, сяржанты, афіцэры з розных войскаў. Іх захапілі ў палон у розных франтавых мясцінах, у тым ліку ў Марыуполі, Запарожскай вобласці,
ды іншых. Некаторыя заставаліся ў палоне больш за 2 гады. Дамоўленасць пра вяртанне палонных была дасягнутая пры пасярэдніцтве Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў. Такую інфармацыю падало Міністэрства абароны Расіі, пацвердзіў яе і Уладзімір Зеленскі. Папярэдні абмен палоннымі паміж Расіяй і Украінай адбыўся 15 студзеня. Тады бакі перадалі адзін аднаму па 25 асобаў. Кіраўнік менскага АМАПу Дмітрый Балаба, імаверна, пакідае сваю пасаду. На паседжанні ГУС Менгарвыканкаму галоўнаму спецназаўцу, цытата, «падзякавалі за сумесную службу». Цяпер Балаба – старшыня Цэнтральнай рады беларускага фізкультурна-спартовага таварыства «Дынама». Балаба кіраваў сталічным АМАПам з 2016 года. Менавіта пад ягоным кіраўніцтвам міліцыянты арыштоўвалі, збівалі, катавалі і забівалі беларусаў, нязгодных з рэжымам Аляксандра Лукашэнкі. Паводле тэлефонных размоваў, выкладзеных кіберпартызанамі, чалавек, падобны да Балабы, абмяркоўваў ды ўхваляў рэйды і паляванне на людзей у пратэставых дварах у 2020-м, у тым ліку незадоўга да выкрадання ды забойства Рамана Бандарэнкі. Дмітрый Балаба, а таксама ягоная жонка Вольга Маршаловіч, сыны Максім ды Арцём, якія служаць у АМАПе, застаюцца пад заходнімі санкцыямі. Спачатку пайшлі ў наступ супраць беларускай лацінкі, цяпер дабраліся да шыльдаў з англійскай мовай. Рэжым рэкамендуе прыватным установам прыбраць надпісы, зробленыя лацінскім алфавітам, а таксама надпісы на замежных мовах. Вядома ж, не маючы на ўвазе расейскую. Наста Печанькова працягне тэму. Манга, Нью-Йоркер, Страдыварыус. Звыкла нашаму воку шыльды замежных крамаў у хуткім часе могуць моцна змяніцца. Чыноўнікі заклікалі скараціць выкарыстанне лацінкі і аддаць перавагу расійскім і беларускім назвам. Апроч гандлёвых марак замежную мову настойліва рэкамендавалі мінімізаваць аб'ектам абслугоўвання, а таксама ў рэкламе, у тым ліку на транспартных сродках. Адпаведную заяву апублікавала прэс-служба Міністэрства антыманапольнага ўрэгулявання. Можно написать и на российской, на белорусской Таранова, там Apple, там нечто. Але проблема з тым, як будут поводить себе туристы з іншых країн. І не толькі з Європи приїжджають яны, але і з того ж Китая, з Турції, їм потрібно на якоїсь мові гэта знайсці. А ангельская мова, яна ўжо прызнана як міжнародная мова турызму. Сваю пастанову Марк тлумачыць, цытата, усебаковым падтрыманнем развіцця нацыянальнай культуры і спасылаецца на адпаведную канцэпцыю, якую ў пачатку года прыняў Савет міністраў. Згодна з дакументам, цягам 3 гадоў у краіне пройдзе паэтапны працэс культурніцкага імпартазамяшчэння, які, на думку чыноўнікаў, мусіць сфармаваць у кожнага грамадзяніна беларускі лад жыцця. Канцэпцыя ўключае раздзел, прысвечаны захаванню беларускай спадчыны, у тым ліку актыўнаму укараненню традыцыю ў сучасны побыт пры адначасовым разумным адцоўванні чужых наносных традыцыяў, так званай вестэрнізацыі, амерыканізацыі. Аднак рэальнае дзеянне рэжыму супярэчыць асноўнаму палажэнню канцэпцыі. Раней чыноўнікі пад ціскам прарасійскіх актывістаў вывелі беларускую лацінку з афіцыйнага ўжытку. Яе прыбралі з інфармацыйных шыльдаў на прыпынках, на вакзалах, у мінскім метро, а таксама на ўказальніках з геаграфічнымі назвамі. Зараз гэта проста імітацыя дзейнасці з боку беларускіх вышэйшых чыноўнікаў, якія хочуць паказаць нейкую барацьбу, нейкія працэсы, а гэта нашмат лягчэй, чым сапраўды нешта дасягаць, просто мяняць мову. Ось на нейкіх шыльдах і паказваюць, што мы змагаемся з захадам, бо іншых рычагоў змагання з захадам няма. Не працуе і іншае палажэнне канцэпцыі, што прадугледжвае роўныя правы для 2 дзяржаўных моваў, без цытата, а ніякага прыгнятання адной з іх. Гэтак у нясвежы летась замянілі беларускамоўныя вулічныя шыльды на расійскія. У мясцовым райвыканкаме гэтую захаду патлумачылі проста: усё зроблена для зручнасці турыстаў. Дзяржаўная моўная палітыка ідзе па такому сцэнару, што руская мова гэта асноўная, і вытворцы тавараў і паслуг таксама у асноўным карыстаюцца менавіта той мовай, на якой ім лягчэй весці камунікацыю з дзяржавай, весці свой бізнес.
Пры гэтым нават тыя аб'екты, што спачатку мелі беларускую назву, праз палітыку дзяржавы ў дачыненні роднай мовы пераходзіць на афармленне па-расейску. Сярод іншага беларуская мова знікла шыльда ў вядомай сеткі крамаў Радзівілаўскі пасля правядзення рэмбрэндынгу гандлёвай маркі. Астапічанькова, Белсат. Правал на рынку працы. За год колькасць занятага насельніцтва скарацілася на 43 тысячы працаўнікоў. Гэтак сцвярджае Белпол, спасылаючыся на афіцыйную статыстыку. Якія галіны згубілі найбольш работнікаў, ведае Аліна Скрабунова. На 43 тысячи асобаў зменшылася сярэдняя колькасць працаўнікоў летась. Гэткія звесткі атрымалі прадстаўнікі ініцыятывы Белпол. Та ситуация, которая там отражается, она абсолютно иная. Не то, что показывает режим там, в своих материалах, не то, что пытается режим пропагандой вбить в голову простых людей. Ситуация, которую мы там видим, она показывает, в общем-то, катастрофическую ситуацию. Паводле інфармацыі Белполу, найбольшае скарачэнне занятасці адбылося ў сферы транспарту, сельскай гаспадаркі, рознічнага гандлю, адукацыі і прамысловасці. Гэткая тэндэнцыя ў Беларусі існуе не першы год, адзначае эканаміст Алексей Харкевич. Единственный период, когда такое резкое сокращение не наблюдалось, это тот период, когда у нас шла пенсионная реформа. Она закончилась в 2022 году, и после этого мы снова вышли на прежние тренды, когда с каждым годом все меньше и меньше работников. Зависимость здесь очевидная. Пенсионеров у нас становится все больше, молодежи становится меньше. Демографическая проблема, она сказывается на количестве занятых. Сведчанням гэтаму і іншая статыстыка. Прымаецца на працу менш спецыялістаў, чым звальняецца. Сітуацыя ў правінцыі выглядае горш, чым у Менскую вобласці. Вынікі аналізу Міністэрства працы, атрыманыя Белполам, кажуць пра наяўнасць 43 раёнаў з праблемным станам на рынку працы. Гэта ўдвая болей, чым пазалетась. Людей рабочих не хватает. Не хватает профессионалов, не хватает врачей, не хватает медицинских работников. И эта ситуация только из года в год становится хуже. И все те действия, которые система предпринимала последние 3-4 года, они не возымели никакого эффекта. Результата нет. Адным з захадаў Міністэрства працы дзеля змяншэння праблемы стануцца зніжкі на арэнднае жытло для прадстаўнікоў запатрабаваных прафесіяў. Адпаведны указ 27 студзеня падпісаў Александр Лукашенко. Будет изучаться база данных вакансий по региону, потому что в одном регионе может быть нужен водитель автобусного парка, да? Где-то нужен хирург, где-то нужен какой-то специалист более узкой направленности. То есть в данной ситуации эти перечни будут утверждать регионы. На зніжку для арэнднага жытла, на думку Алексея Харкевича, змогуць прэтэндаваць прадстаўнікі нізкааплатных прафесіяў. Звычайна людзі не прымаюць такіх прапановаў, бо з іх заробкам немагчыма пракарміць нават адное дзіця. Этот уровень оплаты труда, он не обеспечивает воспроизводство рабочей силы. Это то, кстати, на что направлены законодательства в западных странах. Именно планка нижняя должна быть значительно выше. Тогда не придется принимать такие меры, когда там арендные жилье дешевле и прочее. Люди будут идти сюда за деньгами. На сёння ў дзяржаўнай базе вакансіяў размешчана амаль 188 тысяч вакансіяў. Аліна Скрабунова, Белсат. Улады Казахстану апублікавалі першыя вынікі расследавання падзення азербайджанскага самалёта пад Актау, што адбылося ў канцы мінулага года. Прычынамі катастрофы назвалі пашкоджанні пабочнымі аб'ектамі. Што за аб'екты ў дакуменце не ўдакладняюць, але ў Азербайджане ведаюць, што гэта кавалкі ракеты расейскай супрацьпаветранай абароны. Падрабязней Антон Бяздольны. Казахскі дэпартамент расследавання здарэнняў і інцыдэнтаў на транспарце выпусціў папярэдняе расследаванне авіякатастрофы азербайджанскага самалёта паблізу казахскага горада Актау, што адбылося летась 25 снежня. На 53 старонках дакументу, акрамя абставінаў здарэння, падрабязна апісаныя пашкоджанні ад пабочных аб'ектаў, праілюстраваныя шматлікімі фотаздымкамі.
Для вызначэння характару і паходжання скразных пашкоджанняў, выкліканых староннімі аб'ектамі, будуць праведзены адпаведныя даследаванні і экспертызы. Далучаныя здымкі выцягнутых з самалёту аб'ектаў. Іх паходжанне ў дакладзе не называюць, аднак агенцтва Reuters са спасылкаю на крыніцы ва ўрадзе Азербайджану паведаміла, што гэта элементы ракеты расійскай СПА «Панцир». Судно потеряло возможность полноценного управления, были разрушены те элементы, которые позволяли ему управлять. Теперь мы знаем, что речь шла не только о гидравлике, но в том числе и о электрических цепях. Все это было разрушено, потому что значительная их часть находится в хвостовой части самолета, которые наиболее пострадали. Тым часам расійскі прапагандысцкі рэсурс Russia Today аспрэчвае гэтую заяву. Іх неназваная крыніца з авіяцыйных уладаў Расіі выказала сумнеў, што фрагменты сапраўды належаць комплексу «Панцир». Гэта няўменне прызнаваць свае памылкі, а яшчэ ў Масквы вельмі моцная інерцыя таго, што ўсе постсавецкія краіны дэ-факта ўзроўнем ніжэйшыя і да іх нельга выказваць тую ж ступень стрыманасці, павагі, як да іншых краінаў. Таксама ў справаздачы прыведзеная расшыфроўка перамоваў паміж экіпажам самалёта і дыспетчарамі грозненскага аэрапорту. Яна амаль цалкам супадае з версіяй, якую ў студзені апублікаваў пракрамлёўскі тэлеграм-канал «База». Аднак выявілася, што ў расійскай версіі адсутнічае адзін ключавы фрагмент. Азербайджан 8243. Повторите, пожалуйста, ваше сообщение. Вас плохо слышно. Значит, был удар сильный. Заднее кресло там, говорит, взорвались. Бортпроводница доложила. Мы следуем на Минводы. Дайте нам, пожалуйста, погоду Минвод. У выніку экіпаж не стаў заходзіць на пасадку ў мінеральных водах, а накіраваўся праз Каспійскае мора ў Казахстан. Пилоты решили из-за хорошей погоды, из-за наиболее благоприятствующих обстоятельств лететь в Актау. У меня по-прежнему остается другая версия. Я думаю, что пилоты все-таки хотели либо возвращаться в Баку, что было довольно сложно, и с учетом необходимого большого разворота, и с учетом действительно погодных условий по пути. А второе, что они просто не хотели оставаться в российском пространстве. Хотя первыми они запрашивали действительно посадку, но не в Грозном, а в минеральных водах. Версія пра тое, што самалёт пашкодзіла ракета супрацьпаветранай абароны, якая падарвалася побач з ім, з'явіліся на наступны дзень пасля катастрофы. Пра гэта сведчылі дробныя прабоіны на фюзеляжы. Аднак расійскія ўлады першыя дні адмаўлялі, што прычынаю сталася іх СПА. Толькі праз 3 дні Пуцін у размове з прэзідэнтам Азербайджану Аліевым прызнаў датычнасць Расіі, аднак нават тады не назваў прычынаў. У авіякатастрофе загінулі 38 асобаў, 29 выжылі. Антон Бяздольны, Белсат. Пракуратура Варшаўскага району паўночнае Срудмешце спыніла расследаванне ў справе нападу на Яна Маліцкага. Уначы з 19 на 20 снежня Белсат атрымаў інфармацыю ад кіраўніцы школы ўсходніх моваў Інгі Катанскай, што на дырэктара праграмы Каліноўскага быў здзейснены напад. Аднак пракуратура заяўляе, што не знайшла гэтаму доказаў. Паводле пракурора, раны Яна Маліцкага гэта вынік няшчаснага выпадку. Маўляў, дырэктар праграмы Каліноўскага спатыкнуўся і ўпаў, што магло прывесці да страты памяці. Раней наконт праблемаў з памяццю Ян Маліцкі асабіста распавядаў у інтэрв'ю Белсату, у якім згадваў, што на яго ў цэнтры Варшавы напалі 2 невядомых. У спадара Маліцкага выявілі сур'ёзныя траўмы галавы, пералом чэрапа, гематомы і страсенне мазгоў. Найбольшая група за апошні час. Ажно 48 асобаў у адзін дзень штурмавалі літоўска-беларускую мяжу. Мігранты ўзброіліся нажніцамі для пераразання дроту, а таксама самаробнымі драбінамі. Відэа ад літоўскіх памежнікаў без каментара. Спадарства, яшчэ больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Калі для вас гэта бяспечна,
Падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Таксама заахвочваю зазіраць на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку. А ўжо зараз прэзентуем вам некалькі артыкулаў з нашага сайту. Запрашаю на Belsat онлайн. Урад адпраўлены ў адстаўку, і цяпер Лукашенка мусіць вызначыцца, пакінуць старога прэм'ера Рамана Галоўчынку ці прызначыць новага. Галоўчынка атрымаўся ў ценю і быў адным з самых ціхіх кіраўнікоў ураду. Аднак менавіта ён прайшоў праз пандэмію і прайшоў праз эканамічныя санкцыі. Як Лукашенка ацэньвае працу Галоўчынкі і чаму крытыкаваў, але пры гэтым не спяшаўся мяняць? Каго могуць прызначыць на ягонае месца? І што будзе з топ-чыноўнікам, калі ён сыдзе? Нашыя калегі з сайту belsat.eu абмеркавалі гэтае пытанне з палітычным аглядальнікам Юрыем Дракахрустам. Паводле эксперта, апошнія гады для ўраду Беларусі былі даволі паспяховыя. Напрыклад, у Беларусі хоць і нязначна выраслі заробкі. Падрабязны аналіз пра дзейнасць Рамана Галоўчынкі чытайце ў матэрыяле Алеся Наваборскага. Адзін з першых указаў, падпісаных Дональдам Трампам пасля вяртання ў Белы дом, абрынуўся супраць мігрантаў. Людзей, якія не маюць законных падставаў жыць у ЗША, затрымліваюць сотнямі. Беларуская каліфарнійка Марыя Яфімова ў размове з журналістамі нашага сайту прызналася: у дыяспары адчуваецца напружанне. Паводле сябры Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы Марыі Яфімавай, мексіканцаў, цытата, хапаюць пачкамі каля крамаў у дома, бо ведаюць, дзе тыя жывуць. Акрамя гэтага, у дэпартацыйны спіс ЗША трапілі штонайменей 323 беларусы. Як Асацыяцыя беларусаў у Амерыцы спрабуе дапамагчы мігрантам, чытайце ў эксклюзіўным матэрыяле нашых калегаў з сайту Белсату. Спадарства, вы, напэўна, чулі пра каўтун, збітыя на галаве валасы, што яшчэ ў недалёкім мінулым былі сапраўднаю навалаю ў Беларусі. Адныя лічылі каўтуны вынікам бруднасці і адсутнасці гігіены, а хтосьці караю звышнатуральных сілаў. Нехта нават называў гэта асаблівым абярэгам. Але што гэта было насамрэч? Адзін з матэрыялаў на нашым сайце раскрывае неймаверныя гісторыі людзей, якія сутыкнуліся з каўтуном асабіста. Беларусы дзеляцца ўспамінамі, а этнографы тлумачаць, чаму гэтая хвароба суправаджалася болем ды страхам. Хто і навошта баяўся зразаць каўтун? Чаму дактары ў мінулым не маглі яго вылечыць? І ці сапраўды ён сустракаецца дагэтуль? Разгадка адной з самых містычных хваробаў у эксклюзіўным матэрыяле на нашым сайце. Як могуць развівацца падзеі пасля замарожвання фінансавай дапамогі, анансаванага Дональдам Трампам? Журналісты парталу belsat.eu пацікавіліся экспертным меркаваннем. Паводле кіраўніцы пры Беларусь-цэнтр Паліны Бродзік, увесь грамадзянскі і медыйны сектар сціснецца, бо менавіта міжнароднае падтрыманне дазваляла многім ініцыятывам функцыянаваць. Гэта вялікая пагроза, бо вызваленыя нішы пачнуць займаць прарасійскія структуры, адзначае экспертка. Яна прыводзіць прыклад адукацыйнага сектару. Усё больш беларускіх студэнтаў вымушаныя ехаць вучыцца ў Расею, бо маюць абмежаваныя магчымасці для атрымання візаў і дакументаў Украіны еўразвязу. Ці знойдуць айчынныя ініцыятывы новыя крыніцы фінансавання і якія магчымасці застаюцца? Чытайце поўны артыкул на belsat.eu. Распавядаць пра сталінскія злачынствы цяпер экстрэмізм практычна афіцыйна. Суд Заводскага раёну Менску назваў экстрэмісцкай кнігу з загалоўкам «НКВД забіваў у курапатах». Як лукашэнкаўцы спрабуюць знішчыць памяць аб ахвярах сваіх ідэалагічных папярэднікаў. Глядзіце ў праграме «Белсат Зум» са Змітром Міцкевічам. Я ж з вамі развітваюся і зычу добрага вечара.